У Чэхіі ўрачыста святкуюць перамогу нацыянальнай зборнай у чэмпіянаце свету па хакеі. За каго заўзеюць беларусы, якія з'ехалі, і беларусы, якія застаюцца ў краіне, ці пазбавілі іх магчымасці адчуваць нацыянальную еднасць у выпадку перамогаў. Наша тэма дня. З вами Ганна Соусь. Гэта наш штодзённы эфір «Пік свабоды». І я радая прадставіць маіх суразмоўцаў. Это Александр Івулін, былы палітвязень, вядоўца спартовага YouTube-каналу «Чеснок». Добрый дзень. Добрый дзень. І Олег Грунович, галоўны рэдактар выдання «Трыбуна». Добрый дзень. Добрый дзень. Нагодай для нашай размовы стала перамога Чэха ў чэмпіянаце свету па хакеі з шайбай. Вот наша штаб-кватэра знаходіцца ў Празе, і мы ўсе маглі назіраць, якая сапраўды такая нацыянальная еднасць цяпер пануе ў Чэхіі. Вот калі ўздымалі сцяг пасля перамогі, калі хакеісты і людзі на трыбунах спявалі гімн, слёзы на вачах былі бачныя. Вот мае адчуванні як заўзятаркі было, я думала пра нас, пра беларусаў, про тое, што такое цяпер практычна немагчыма для вялікай часткі беларусаў. Ну, зборныя, многія не дапушчаны вот на той жа чэмпіянат свету, дзе выйгралі чэхі. Перамогаў мала, бо спорт мала развіваецца, і з гербам, і са сцягам праблема, каб плакаць на трыбунах, калі гол забілі. Ну, ці вы згодныя? Александр, давайте з вас пачнем. Ну, мне здаецца, што куды больш нагод у беларусаў ёсць, каб плакаць не менавіта са спартыўнай гісторыі. Але мне здаецца, што увогуле у нас не так шмат было там вялікіх нейкіх дасягненняў, калі уся страна, уся краіна ў адзіным парыве выходзіла кудысьці святкаваць на вуліцы. І гэта было сапраўды такое нацыянальнае свята. Вось, таму што, ну, у Беларусі, мне здаецца, ўсё гэта трэба санкцыянаваць. Все-таки думаюць, калі мы кудысьці выйдзем, то што будзе далей? Вось. Таму вся гэта гісторыя немагчыма, але там нейкія лакальныя гісторыі у нас адбываюцца. То есть Неман на гэтых выходных узяў Кубак Беларусі, і людзі там святкавалі, людзі ехалі дамоў на аўтобусах і радаваліся нейкім вось такім лакальным момантам. Таму нейкія нагоды ў беларускім спорце ёсць, але вось, як вы кажаце, каб гэта ўсё было такое нацыянальнае свята, каб гэта было нейкае такое яскравае відовішча, ну, такога, на жаль, мы не бачым. Вось. Я згадаю, калі ў Менску чэмпіянат свету па хакею праходзіў, і былі розныя спрэчкі, варта, не варта праводзіць, але тым не менш там і нядрэнныя паказнікі былі ў беларусаў, і было нейкае такое пачуццё, калі все заўзелі да беларусаў. Олег, якое ваше меркаванне, вот як тут з нацыянальнай еднасцю на фоне спартовых перамогаў? Наколькі беларусы гэтага пазбаўлены, наколькі беларусаў гэтага пазбавілі? Ну, я б сказал, что у нас не так шмат перамог было раней, и нават калі згадаць нейкія камандныя турніры на ўзроўні зборных, зборная Беларуси до нічога не выйгравала, але все ж таки такія поспехи здараліся, напрыклад, на Олімпіадах бралі медалі, або там жаночая баскетбольная зборная штосьці брала, або былі просто там нейкія асобныя перамогі беларускіх клубаў у Еўракубках, напрыклад, там над Баварыяй. І нельга сказаць, што гэта прыводзіла да нейкіх масавых грандыёзных святкаванняў. І, магчыма, тут можна прадажаць пра тое, што у нас у беларусаў няма культуры так святкаванняў. Чаму яе няма? Я так не до конца разумею. Магчыма, не хапае крыху унутранай свабоды, магчыма, так падключаныя шрубы, такія гаечкі, якія не даюць людзям расслабіцца, павесяліцца. Дастаткова параўнаць перамогу Немана у Кубку Беларусі, якая адбылася ў мінулыя выходныя, і той, як святкавалі у Беластоку чэмпіёнства Егелоніі. З аднаго боку, магчыма, там крыху іншага маштабу падзеі, чэмпіёнства, кубак, ўсё ж такі розныя турніры. Але вось гарады, яны зусім побач, 80 кіламетраў, але дастаткова паглядзець на фатаграфіі, каб заўважыць розніцу, колькі тысяч чалавек выйшла ў Беластоку па-за межамі стадыёна, каб дачакацца трафея сваёй каманды. Што кідалася ў вочы, гэта тое, што людзі сталага веку, не нейкі там фанаты, а менавіта людзі за 40, за 50 былі апранутыя ў футболкі, і яны там не бянтэжыліся, не пачувалі сабе неёмка у гэтым асяроддзі. Не, яны нармалёва тусілі, святкавалі, чакалі перамогі сваёй каманды. Беларусі такога, ну, я не магу прыгадаць, нават калі была перамога над шведамі па хакеі, і што, хіба Мінск высыпаў кудысьці там на вуліцы, каб святкаваць тую перамогу? Ну, можна нехта папіў піўка, але не больш за тое.
Як вам падаецца, вот беларусы ж, я бачыла шмат беларусаў якраз за Ягелонію заўзелі, а з чым вы звязваеце, што гэта ў Беластоку адбывалася не так, як у Беларусі? Олег. Так. Питание до меня. Ну, я уже сказал, о своем мерковании на этот конт. У нас отсутность гонковой свободы, обмежевания такие, напол-тоталитарные внутри краины, мне здається, оно отбивается на внутренней свободе. Мы больше оттиснуты, и мне тяжко уявить, как там некий работяга вышел с завода, пошел, купил себе майку и ходил в майке, например, Ньомана по городе, и я бы это не бентежил. Я буду с пальцем показывать на в родном городе, когда он будет в этой майке ходить, а в Белостоку, ну, у меня такое отчувание, это выглядит натурально, гэта одна з форм аб'яднання людзей. Вось мы заўзеем за мясцовы клуб. У Беларусі гэта не зусім так, і нават калі паглядзець на фан-сектор Нёмана, ну як фан-сектор, ось людзей, які прыехалі падтрымаць Нёмана ў фінале кубка, там не так шмат людзей у атрыбутыцы, шалікі ёсць, а каб майкі былі, ну гэта, мне здаецца, так не зусім па-мужыцку, не зусім па-пацанску гэты майкі купляць. У нас такое не прынята гуляць, мы яшчэ максимум не дараслі і да такого ўзроўню спажывання, каб маглі выдаткоўваць грошы на такія майкі. Ну, але ўсё ж такі першасная прычына, мне здаецца, гэта ўзровень унутранай свабоды для мяне, паказнік унутранай свободы, что люди могут разняволенно любого веку собраться на площади и повеселиться, и их не будет там щемить милиция и там предъявлять их претензии. Александр, хотела запытаться, вот, ну, по ваших назираннях вы ведаеце, за кого заўзеюць цяпер беларусы, вот, якія знаходзяцца за мяжой, беларусы, якія знаходзяцца ў Беларусі, ну, напрыклад, вот на гэтым чэмпіянаце хакейным, за Латышоў, я ведаю, шмат заўзелі, так, ну, заўзелі, напрыклад, за Кацярыну Сныціну, да, калі яна у гэтай камандзе грала. Можна пра нейкія заканамернасці гаварыць? Гэта суседзі, гэта беларусы ў складзе нейкіх камандаў? Так, але я хотел додать, что нават Олег, напэўна, памятае, калі зборная Беларусі была мацней по футболе, мы обыграли зборную Люксембургам, здаецца, Ліга нацый, вось тады было літаральна 2 крокі да еўра. Я рабіў відэа пасля буйных перамог, пасля ўсіх гэтых гісторый, калі зборная нешта добіваецца, нешта выйграе. Як вы казалі, у еўрапейскіх краінах много хто выходзіць на плошчы і святкуюць гэтую гісторыю, але вось, вядома, не такі ўзровень, але для нас, для зборнай Беларусі по футболе, гэта было такое дасягненне, што нам аставалася амаль 2 крокі на еўра, і мы перамаглі ў сваёй групе Лігі нацый. Вось, я тады у жартоўнай такой форме пераадзеўся, надзеў такую чырвона-зялёны капялюш, там, чырвона-зялёны сцяг. Вось, і гэта было вельмі забаўна, занятна. Я там у 6-й ці 7-й гадзіне хадзіў па горадзе, па Немізе, па цэнтру, доколупаўся до людзей, і гэта было вельмі цікава, то есть гэта было вельмі смешна, па-першае, а па-другое, што, ну, выйгралі, ну, ура, і все. Я б магла не тое, што згадаць, я магла б не тое, што згадаць, але, ну, многія людзі згадваюць, што адбывалася ў Менску, калі это яшчэ Савецкі Саюз быў, Динамо Менск стала чэмпіёнам Савецкага Саюзу, таксама горад, это, ну, абсалютна, як бы, святкаваў, і людзі, якія там былі, дагэтуль згадваюць гэта. Ну так, але я пакуль не радзіўся, таму я не ведаю, што я там сказаць на гэты конт, але мне здаецца, што людзі, ну, заўжды ў спорце людзі заўзеюць за тых, хто табе блізкі. Гэта можа быць па таму, вось, наша каманда, наш горад, як мы бачым там у той жа Польшы, у Беластоку, у Кракаве, калі каманды выйгралі чэмпіянат краіны, калі каманды выйгралі кубак краіны, там нешта неймавернае было на цэнтральных плошчах, і за гэта было вельмі класна назіраць. То есть шмат, я ведаю, шмат беларусаў учора ў Беластоке захапляліся і былі вось сведкамі таго, што вось іх ужо іх каманда, яны ўжо там некалькі гадоў жывуць у Беластоке, выйграла чэмпіянат краіны там упершыню за 100 гадоў. Вось, людзі заўзеюць за нейкія каманды па нейкаму свайму лакальнаму прызнаку. Таксама людзі заўзеюць за персаналі. То есть я ведаю вельмі шмат людзей, якія заўзеюць за тых, з кім у цябе аднолькавыя каштоўнасці. Гэта і, як вы казалі, Каця Сныціна, гэта і Ілья Шкурын, і таксама вось вельмі не вельмі. Ёсць людзі, за якіх заўзеюць беларусы, і гэта вось па каштоўнасцям
мэчыцца вось так. Гэта мы можам казаць, што людзі заўзеюць за вось гэтых вольных спартоўцаў за па-за межамі краіны, вядома, у самой краіне, але ў самой краіне людзі заўзеюць за каманду, якая табе вось геаграфічна пасуе. Вось людзі ходзяць на Славію, людзі ходзяць на Гродно, людзі заўзеюць за свае, вось як бы гэта проста і банальна не гучала. Ну, ёсць такі панятак, это вельмі сур'ёзная рэч, это супольнасці заўзятараў, так? І многія з гэтых заўзятараў моцна пацярпелі ад сілавікоў у 20-м годзе і пазней. Паляванне вялося фактычна на заўзятараў. Што вядома пра тое, у якім стане цяпер гэтыя супольнасці ў Беларусі? Ці засталіся, ці захаваліся яны? Выезды былі за межы ў падтрымку камандаў, ці яны працягваюцца? Олег, што вам вядома? На жаль, мне вядома не так шмат. Фанацкія сектары аб'явілі байкот, пасля яны быццам бы ўвогуле зніклі. Але цяпер некаторыя каманды ці то самі ствараюць сабе фанацкія сектары, ці то яны самі ствараюцца, як Лебанік спявае. Прыйдзе новая вясна, парасткі праб'юцца зноў, з'яўляюцца новыя людзі, якія хочуць хадзіць на футбол, хадзіць на фан-сектар. Але мне здаецца, гэта відавочна, што людзі будуць знаходзіцца пад кантролем лукашэнкаўскіх спецслужб. Але ці клапоціць іх гэта, наколькі ім гэта прынцыпова, цяжка сказаць. Магчыма, для іх важны футбол і астатнія складнікі іх ніяк не хвалююць. Была вось інфармацыя пра тое, што адбылася нейкая бойка паміж фанатамі былымі мінскага «Дынама», якія атакавалі новаствораных фанатаў і нібыта ім добра навалялі. Але цяжка сказаць, наколькі гэта праўдзівая інфармацыя. Гэта выглядае хутчэй як анекдот, таму што ў сённяшняй краіне зладзіць такую акцыю, гэта адназначна атрымаць крымінальную справу ў плечы. Я не вельмі ў гэта веру. Але тое, што мінская «Дынама», напрыклад, стварыла сабе фанацкі сектар, дзе ў тым ліку мільгаюць людзі, якія раней хадзілі на сектар, іх пазнаюць і папракаюць былыя таварышы. Але там вельмі шмат моладзі, яна, напэўна, ведае нешта пра фанацкі рух і ёй хочацца далучыцца. Вось і ёсць такая опцыя. Таму я думаю, што паступова фанацкі рух можа вярнуцца на трыбуны, і не ведаю, якім ён будзе выглядзе, можа ён будзе падкантрольны базіку цалкам, магчыма, гэта будуць перапранутыя БРСМаўцы, але нешта такое для антуражу створаць. Да таго ж апошнія гады наведвальнасць чэмпіяната Беларусі па футболе расце, і адпаведна гэта сведчыць пра тое, што людзі, якія застаюцца ў Беларусі, яны працягваюць цікавіцца спортам, хочуць спажываць спартыўныя забаўкі, нягледзячы на ўсё, што адбываецца в іншых сферах. Александр, а што вам вядома пра тое, што адбываецца з супольнасцямі заўзятараў, то хакей, напрыклад, бо там рэальны байкот быў пасля падзеяў 2020 году? Байкот быў, гэта хутчэй не заўзятары, крыху папраўлю вас, гэта фанаты, то есть фанацкі рух у краіне, ён, на мой погляд, забаронены, і там нешта рабіць без разнарядкі, без указкі адтуль, гэта, на мой погляд, сёння немагчыма. І ў гэтым сэнсе, фанацкі рух, фанацкая движуха ёсць у краінах, у якіх ёсць куды больш свабоды. І я літаральна учора хадзіў на матч Легіі у Легіі Заглебе, гралі у вышэйшай лізе, і там быў такі нейкі неверагодны перформанс ад фан-сектара Легіі. Там такі здаравенны прыгожы банер быў спушчаны прям з-пад крышы стадыёна, там на хвіліне 17-20 такая была вельмі класная перашоў, піратэхніка, дарэчы, у чырвона-зялёных колерах. І гэта было настолькі крута і якасна, і я сядзеў такі і думаў, не так даўно ўсё гэта было ў Беларусі, то есть, можа, там не ў такіх памерах, але у фанатаў мінскага «Дынама», у фанатаў ПТ заўжды былі такія прыгожыя, класныя рысаваныя перформансы, і гэта, вядома, дадавала антуражу ўсяму матчу, ўсяму таму, што адбываецца на стадыёне, і менавіта вось гэтыя фанаты, як бы там не гучала, яны вось рабілі такую движуху, рабілі так, што
футболисты бежали крыху хутчэй, а на футболе тады становилось больш цікава. Вось зараз уявіць такое, уявіць перформанс нейкія там, я не ведаю, малюнкі, нейкія шоу менавіта на фан-сектарах, мне здаецца, гэта неверагодна, таму што ўсё трэба удакладняць. Вось я не так даўно фінал Кубка Беларусі, там трэба было, я прачытаў у соцсетках АБФФ, вось такія ў нас правілы паводзін на стадыёнах, і мне нават стало цікава, зайшоў, паглядзеў гэтыя правілы, і там трэба кожны банер узгадняць з руководством там клуба ці там дэлегатаў матчаў і гэтак далей. То есть гэта ўсё такая вельмі доўгая бюрократычная гісторыя, таму на сёння фанацкага нейкага руху няма. Але вось як я згодны з Олегам, людзі, якіх там фанаты клічуць Кузьмічамі, обычныя звычайныя палявальнікі, яны ходзяць на футбол, ім нармалёва прыйсці там семачак палузгаць, паглядзець, як гуляюць іх улюбленыя каманды, і гэта таксама мае права быць. Але вось пра фанатаў, пра якіх мы гаворым, гэта на сёння, мне здаецца, у Беларусі ніяк. Это ж вялікая частка іхняга жыцця была. Цяпер дзе яны збіраюцца? Дома тэлевізор глядзяць ціхенька, так? Фактычна тое, чым яны жылі шмат гадоў, іх яны пазбаўленыя? Так, нехта сядзіць дома, нехта ходзіць на стадыёны, но не на фан-сектара. Нехта сядзіць у турме, нехта ваюе ва ўкраіне. Вось. А ці ёсць віды спорта, якія збіраюць вось у 24-м годзе поўныя стадыёны ў Беларусі, паводле вашых назіранняў? Олег. Па-першае, я б так сказаў, ці былі у нас раней віды спорта, дзе збіраліся поўныя стадыёны, не было такой праблемы, але ў мінскага «Дынамо» часто здараліся аншлагі, і ў мінулым сезоне у хакейнага «Дынамо» КХЛ было некалькі аншлагаў, мінскае «Дынамо» супернічала са СКА па наведвальнасці. Людзі ходзяць, дзеці зганяюцца, дзеці самі прыходзяць. Людзі, думаю, не жывуць палітыкай, і ў выніку яны спакойна спажываюць спартыўныя відовішчы. У футболе я вось паглядзеў статыстыку за апошнія часы, і яна значна змянілася, ідзе паступовы рост наведвальнасці. Калі там вось быў пік у 19-м годзе па ўсёй вышэйшай лізе, там было пад 2500 у сярэднім на матчы, то пасля быў ковід, 20-й год, і выбары, там усё абвалілася да менш чым за 1000, а пасля там пайшло 1414, 1400, 1900, і вось ужо ў гэтым годзе там амаль 2300 ходзіць, то бок паступова ідзе вяртанне да пікавага паказніка, які быў там у беларускім футболе на нейкім невялікім адрэзку. Калі команда добра гуляе, то мясцовыя жыхары добра падтрымліваюцца. Пра гэта сведчаць прыклады у футболе. Мазыра, брэсцкага «Дынамо», на мінскае «Дынамо» дзесьці там паходжваюць, глядаць, таму што ўсё ж такі ёсць нейкая барацьба. Таму людзі працягваюць хадзіць на футбол і, магчыма, будуць хадзіць болей. Я не ведаю, як на гэта ўплывае адсутнасць ліцэнзаваных трансляцый па Беларусі 5. Але вось чамусь такая тэндэнцыя ёсць, хаця не скажа, што расце ўзровень футбола, не скажа, што клубы неяк выбітна працуюць з аўдыторыяй, прыцягваюць яе, але нейкі прагрэс паступова ёсць. І маё апошняе пытанне да вас дваіх. Які ваш прагноз што да выступу беларускіх спартоўцаў пад нейтральнымі сцягамі на Алімпіядзе ў Парыжы? Это неўзабаве будзе адбывацца. Александр, калі ласка. Насамрэч, мне вось я не так пільна сачу за гісторыяй па Алімпіядзе, таму што для мяне больш цікавыя там гульнявыя віды спорта, і вядома, там пакуль там не зборная Беларусі па хокею, не зборная Беларусі па футболе, пакуль не удзельнічаюць у вялікіх крупных спаборніцтвах, таму моя зацікаўленасць менавіта вось у гэтай галіне ляжыць. А што да алімпійскіх гульняў, вядома, нейкія атлеты туды паедуць, неяк выступяць, але мне, насамрэч, гэта можа гучаць так абуральна, мне не вельмі цікава, што там адбываецца. Таму я перадаю слова Олегу, мне здаецца, яму гэта гісторыя будзе больш цікавая. Калі ласка.
Мы недавно разбирались, кто поедет на Олимпийские гульни, на трибуне глядели. Я думаю, что пара, тройка медалёў может быть нават лепей, чым у Японии. Але тут шмат чаго залежыць ад таго, каго яшчэ дапусціць, таму што яны бяруць ліцэнзіі, беларускія атлеты, пасля атлетаў будуць правяраць, і незразумела, да чаго гэта праверка прывядзе, ці не здымуць, ці не адмовяць. Ужо ёсць такі кейс, найлепшыя беларускія гасляркі праляцелі міма алімпійскіх гульняў, таму што яны не адпавядалі нейкім крытэрыям. Што за крытэрыі не назвалі, магчыма, прыналежнасць да лукашэнкаўскіх сілавых структур, але калі так, то там і іншых хапае, у тым ліку, каго хочуць пусціць. Яны таксама належаць да лукашэнкаўскіх сілавых структур. І таму там усе прагнозы могуць спутацца ў любы момант. Але едзе Сабаленка. Будуць барцы, якія нядрэнна выступаюць апошнім часам, у тым ліку жанчына Каладзінская, Курачкіна. Едзе алімпійскі чэмпіён Літвіновіч. Будзе, верагодна, Гнедчык, маладая шматборка. Гэта людзі, якія здольныя замахнуцца за медалі. Будзе каламутная барацьба у штанзе. Там цалкам магчыма, што нейкі беларус возьме бронзу, напрыклад. Гэта я чаму так непэўнена кажу, таму што яно там досыць шчыльныя паказнікі у штангістаў і можа быць туды-сюды. Вось, таму, калі ўсё зрасцецца, можа быць і пара, і тройка медалёў, а можа быць і нічога. Мне здаецца, можна прагназаваць, напэўна, што беларусы не адмовяцца ад удзелу ад алімпійскіх гульняў, таму што асабіста ў мяне былі нейкія сумневы, можа вырашыць падтрымаць Расію. Маю адчуванне, што расіяне ўсё ж такі вырашаць не паехаць, таму што будзе мала медалёў для них. Яны лічаць, што для іх гэта прыніжальны крытэрый. Я думаю, раптам беларусы па загадзе рэжымнікаў таксама нікуды не паедуць, каб падтрымаць. Але, здаецца, ўсё ж такі вырашылі штось паспрабаваць на Алімпіядзе ўрваць, і ў выніку не будзе такога саюзнага братэрства, і беларусы паедуць, і калі возьмуць пару медалёў, я не здзіўлюся. Але хацела вас запытацца, які ідэальны матч, у якім відзе спорта, пад якім сцягам, і якая перамога ёсць, пра якую вы марыце? Я тут крыху з іншага боку спачатку зайду. Вось вы цікавіліся, ці можа беларусаў нешта аб'яднаць, там, не аб'яднаць. Мне здаецца, нас і зараз шмат чаго аб'ядновае, там, дзе б не знаходзіліся, за каго не заўзелі. Нас аб'ядновае пэўная неабыякавасць. Хтосьці, напрыклад, заўзелі зборную па пляжнаму футболу і кажа, што яна вельмі класна выступае, яны малайцы, там ледзь не патрапілі ў медалі чэмпіянату свету. А хтосьці расказвае, што гэта нейкі недарэчны турнір, просто смешна заўзець, але бачна, што ўсім неабыякава, і вось беларусы аб'ядноўваюцца пакуль не ў радасці, не ў святкаванні, а ў нейкіх спрэчках вакол турнира. Я думаю, что некий идеальный матч может настать, я нават не казав про матч, я думаю, что может з'явиться молодой спортовец, які не подписывался ни за, ни супраць, які не был людожером и не был там неким суперзмагаром, а был атлетом, які яшчэ, калі карыстаць моладзі ў сленах, не зашкварыўся, і ён будзе усіх задавальняць усе бакі і будзе дэманстраваць добры вынік. У прынцыпе, нешта такое ўжо ёсць у хакеі, дзе вось выступаюць Шаранговіч, Протас. Яны быццам бы паўсюль, яны могуць і падпісаць джерсі заўзятарам з чырвона-белым сцягам, могуць паўдзельнічаць і ў нейкім хакейным афіцыёзным мерапрыемстве у горадзе. То бок, я думаю, што нават сёння можна чакаць атлетаў, якія аб'яднаюць людзей сваімі вынікамі, сваёй гульнёй, людей з рознымі сцягамі, з рознымі поглядамі. Таму што гэтыя спортсмены паводзяць сябе як людзі, не як баязліўцы. Яны не паводзяць сябе героі, але да іх няма асаблівых пытанняў. І што мне цяжка спрагназаваць матч, але думаю, што людзі, якія ўжо аб'ядноўваюць нас, яны ёсць, мы за імі сочымі расказваем. Александр, про якую перамогу вы марыце, на якой хочаце прысутнічаць? Я хочу прысутнічаць над
на матч, где Илья Шкурин выйдет у форме сборной Беларуси с капитанской повязкой и забье там невероятную колькость мячей у гульне супраць неведа, супраць чемпиона свету Германии, якой-нибудь и Франции. Вот это было бы классно. Александр Івулін, былы палітвязень, вядоўца спартовага ютуб-каналу «Чеснок», і Олег Груновіч, галоўны рэдактар выдання «Трыбуна». Я, Ганна Соусь, развітваюся з вами. Заставайцеся са свабодай і ў бяспецы.